Салют усім! Прывітанне, Янка! Прывітанне, прывітанне. Так, 35. О, што ты тут робіш? Ага. Яна! Не збівай мяне, 36. Так і запішам. А на што ты паперкі ад цукерак збіраеш? Я, Цёма, падлік вяду. Паперак? А, так, вось ты колькі за навагоднія святы з'еў усялякай смакаты? Ну, многа. А многа гэта колькі? Многа гэта многа. А, не ведаеш? А я за перыяд з 1 студзеня па сённяшні дзень з'ела, так, 23 мандарынкі, 9 апельсинаў, 13 бананаў і 36 цукерак. Ого! Ого! І гэта на 3 цукеркі болей, чым на навагоднія святы былога года. А я таксама хачу пачаць такі падлік весці. Слухай, у цябе яшчэ цукеркі засталіся? На жаль, не. А у цябе? А і ў мяне скончыліся. Я нават не заўважыў, як усе іх з'еў. Шкада. Ага. Ой. Добры вечар, сябры мае, і з надыходзячым усіх святам. Святам? Феечка, а вы нічога не блытаеце? Не. Усе святы ўжо прайшлі. Усе, ды не ўсе. З 13 на 14 студзеня адзначаюць стары Новы год. О, як стары? А калі ж ён паспеў састарэць, калі толькі 2 тыдні як пачаўся? Проста раней людзі жылі па іншым календары і адзначалі Новы год менавіта ў гэтыя дні. А потым, калі змянілі каляндар, дык атрымалася ажно 2 Новых года? Правільна, па старым і па новым календары. Вось здорава! Янка, за мной! А? Будзеш Морозам. Эй, а вы куды пабеглі? Вось гарэзы. І паперак накідалі. Ой, трэба прыбраць. Так. Добры вечар! З Новым годам! Прывітанне, феечка! Ой, прывітанне! І вас з Новым годам! А вы хто? Ой, няўжо не пазналі? Марозік я! А я Снягурка! Але вы на іх не вельмі падобныя. О, не сумнявайцеся, ён Мороз, а я Марозік. Розніца толькі у ік і у росце. Мы ростам маленькія, ты удаленькія. Галоўнаму дзядулі Марозу дапамагаем. У госці ходзім, са святам усіх віншуем. А вось і да вас у калыханку прыйшлі са старым Новым годам павіншаваць. Дзякуй, дзякуй, што пра нас не забыліся. Як мы маглі забыць пра самую любімую праграму ўсіх дзяцей? Вельмі прыемна гэта чуць. А вы зараз далей пойдзеце іншых са святам віншаваць? Мы? Вядома, пойдзем. Толькі спачатку няблага было б гарбаты цёпленькай папіць з цукерачкамі. А у вас, феечка, цукерачкі ёсць? Зараз паглядзім. Так, так, так. На жаль, нічога не засталося. Зранку была поўная вазачка, але Цёма з Янкай, на жаль, усё з'елі. І што, ніводнай не засталося? Вы самі паглядзіце. Шкода! А можаце іх начараваць? Вы ж фея. Магу, але столькі салодкага есці нікому не раю. А нам можна? Мы, феечка, амаль у кожным доме частуемся. Ну, які ж Новы год без святочнага стола? Свята яно на тое і свята. Так. Ну, добра. Час дарэмна не марнуй, стол святочны начаруй. Ура! Марозік, Снягурка, частуйцеся, калі ласка. Ой, вось гэта іншая справа. Смаката. Дзякуй, феечка. А зараз песню нам праспявайце ці вершык прачытайце. Мы з задавальненнем паслухаем. Ну, пакуль ласавацца будзем. А можаце і патанчыць. Ага. Вы. Такое у Мороза, у Снегурочек правило. Мы ў дом прыходзім, і дзеці выступаюць. Так. Але ж я дарослая, а Цёма і Яна некуды пабеглі. Ага, значыць, прыйдзецца вам замест іх нас задаўняць. Мы чакаем. Ну, добра, паспрабую што-небудзь успомніць. Так. Загадкі падыдуць? Хо-хо-хо, здорово! Мы са Снягуркай загадкі любім. Яшчэ як любім. Ну, добра, слухайце. Хто грызе на елцы шышку? Ну, вядома, гэта Мішка! Дзядуля Марозік, О! Снягурачка. Ну, які ж гэта мішка? Гэта вавёрка. Ну, вядома, вавёрка. Мы проста так сказалі, для рыфмы. Слухайце наступную загадку. Узімку гэта птушка прыроду аздабляе, яблыкам пунцовым з галінак звісае. Хто гэта? Ведаеце? Ну, тут трэба ўспомніць, якія птушкі ў нас на зіму застаюцца. А не ляцяць у вырай. А, я зразумеў, гэта снягір. Правільна? Правільна. І яшчэ адна загадка. Будзе радасць, будзе смех, падарункаў поўны мех. Надыходзіць зорны час, у госці хто прыйшоў да нас? Я прыйшоў, Дзядуля Мароз. І я вам вельмі рада. І мы рады, што вы пачаставалі нас смачненькім і пазабавілі загадкамі. Дзякуй вам, феечка. Нам ісці трэба. А прабачце, а вы мне нічога не хочаце падараваць? Мы? Ну, наколькі я ведаю, Дзядуля Мароз і Снягурка заўсёды ходзяць з падарункамі. Ці не так? Ну, так, вядома. Мама, прыдумай што-небудзь. А у нас, феечка, падарунак для вас незвычайны. Заплюшчвайце вочы. Та-дам! Першы падаруначак гэта мы. А яшчэ цікавы мультфільм. Ой, глядзім. Ну, а зараз чысціць зубкі і класціся спаць. Добрай усім ночы. І чароўных казачных сноў. І яшчэ раз з надыходзячым старым Новым годам. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.